Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы і ўсе тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Сёння я вам хачу распавесці пра свой асабісты душэўны боль. Боль ад праектаў, што пайшлі ў нябыт, бо бракуе часу, сіл і магчымасцей. Дакладней, толькі пра адзін праект, што мы ладзілі з сябрамі яшчэ ў далёкім ужо 2020 годзе. За некалькі гадоў да гэтага я наведаў сваю родную вёску падчас вакацый. І вось адным вечарам я згадаў пра старую хату, у якой калісьці жыў мой прадзед. З дзяцінства я нешта памятаў, згадваліся толькі нейкія ўрыўкі, бо ўсё ж бываў там. Пасля зыходу ў лепшы свет Матруны і Яўсея у той хаціне жылі розныя мае родзічы, а гадоў 15 таму аднойчы там нават ладзілі танцы на чыімсьці вяселлі. Мабыць, суседзі жанілі сына, і ў дажджлівую асеннюю пару пусты будынак быў дарэчы. Асаблівых дэталей я не памятаў, але ўсё ж некаторыя думкі і ўспаміны засталіся ў маёй галаве. На тыя часы мы займаліся рэстаўрацыяй сядзібы майго дзеда. У планах было таксама неяк незвычайна аздобіць галоўны пакой. У задумках было выкарыстанне якіх-небудзь рэтра-рэчаў, накшталт гладышоў, прасаў ды іншага. А дзе знайсці такія рэчы, як не ў хаце прадзеда? Пра свой намер я распавёў бацьку, і той раздзяліў мой энтузіязм. Дамовіліся, што на наступныя выходныя мы з ім сходзім туды і паспрабуем знайсці для нас штосьці патрэбнае. А пакуль ён будзе шукаць сярод шматлікай радні ключ ад замка, каб трапіць у старэнькую хату. Што ж, гэта была таксама наіўнасць наконт замка ды ключа, але пра гэта будзе пазней. Хата выглядала закінутай і нейкай нават таямніча загадкавай. Плота наўкол даўно не было, а жэрдзе, што павінна было хоць неяк агароджваць падворак, згніло і валялася асобнымі кавалкамі на зямлі. З гэтага двор зрабіўся прахадным, і праз яго на вылёт даўно была пракладзена сцежка да калгаснага тартака. Пустка, адным словам. Дзверы ў хату ледзьве трымаліся на завесах, а вісячы замок, што павінен быў ахоўваць дом, пакрыўся іржой і быў прыдатны хіба толькі для здачы ў металалом. Дзверы ж адчыняліся шляхам выбівання прабоя трапным і моцным ударам нагі. Зайшоўшы ўнутр, убачылі мы жудасную карціну. Паўсюдна наваляліся пляшкі з-пад таннага віна ды гарэлкі, недакуркі ад цыгарэт, ды лузга семак. Шпалеры былі даўно згрызены мышамі, печ напаўразбураная. Вінтоўка асыпалася і, здавалася, тонны смецця наўкол. Слова «алкапрытон» адразу прыйшло мне ў галаву і максімальна трапна апісвала ўсё ўбачанае. Пасля нейкіх 5 хвілін знаходжання ў памяшканні узнікала агромністае жаданне хутчэй выйсці вонкі. З патрэбных нам рэчаў я ўхапіў нейкую драўляную дошку з малюнкам, паштовую скрыню ды драўляную люстру. Пасля нядоўгага рамонту потым гэтая свяцільня заняла сваё адпаведнае месца ў новай хаце і глядзелася проста шыкоўна. Старая рэч вельмі пасавала да таго інтэр'еру, што мы ўласнаруч стваралі. Хоць штосьці атрымала новае жыццё, але не ўся хата. Асаблівыя пакуты нашаму бяссіллю дадавала гісторыя дадзенага будынку. Калісьці тут жылі мае далёкія продкі, потым проста сваякі. Некаторы час у гэтай вясковай хаціне была нават царква, дом малітвы. У самым вялікім пакоі, у пэўныя дні і гадзіны збіраліся тут вернікі і ладзілі свае набажэнствы. А зараз алкапрытон. Сумна. Вельмі сумна. Пачуццё крыўды за сваю спадчыну ў той дзень глыбока пасялілася ў маім сэрцы. Сваімі думкамі я падзяліўся з сябрамі ды малодшымі братамі, але падтрымкі альбо нейкіх слушных прапаноў ад іх я не атрымаў. Не ўпэўнены, што тады яны былі і ў мяне. Хутчэй за ўсё, гэта быў стан шоку,
што заставаўся са мной яшчэ некаторы час. На наступны год я прыехаў у родную вёску ўжо ў свой першы сапраўдны водпуск. Тыдзень я бадзяўся без сур'ёзнай працы, проста адпачываючы і насалоджваючыся рамантыкай вясковага жыцця. Але аднойчы пад вечар да нас завітаў у госці мой сябар Андрэй. Разам з ім і маімі братамі мы доўга сядзелі і гутарылі на розныя тэмы. І вось загадалі і пра нашу закінутую сядзібу. Не ведаю, што нам тады ляснула ў той момант у нашыя галовы, але гэта была ідэя. Ідэя стварыць нешта новае, цікавае і патрэбнае. А таксама аднавіць будынак, што так доўга быў у запусценні. На наступны дзень вырашылі схадзіць туды зноў, каб прыняць канчатковае рашэнне, а таксама спланаваць далейшую нашу працу. Карціна, што мы ўбачылі, моцна на нас паўплывала. Можа, нават яшчэ больш, чым пры першым наведванні. Беглы агляд паказаў, што сітуацыя яшчэ больш дрэнная, чым мы заўважылі адразу. Вокны выбіты праз адно, дзверы ледзь адчыніліся. А яшчэ дах хаты пакрыты шыферам толькі напалову. Нехта пастараўся на сваю карысць да нас. Але гэтае пытанне мы вырашылі б няхай сабе і пазней. Па ўсёй хаце, апрача смецця, валяліся розныя патрэбныя і не вельмі патрэбныя рэчы. Там былі лавы, стол, падвойныя рамы ад акон ды іншае. Печ ды грубка бачылі лепшыя часы. Тынтоўка, тая, што засталася, ледзьве трымалася. Грубка ўвогуле не падлягала рамонту, а вось печ падавала надзею на магчымае ўзнаўленне. Старая праводка звісала з-пад столі і нагадвала аб тым, што калісьці і тут была цывілізацыя. Дарэчы, сама хата стаіць не на фундаменце. Год яе будаўніцтва – год вызвалення. Фронт адышоў на захад, а наш прадзед Яўсей ужо будаваў дыхтоўнае жытло замест спаленага для сям'і, бо намучыліся ў буданах ды зямлянках. Дык вось, стаіць старая хата на дубовых калодах, падвалінах. І на дзіва, яны яшчэ моцныя і да гэтага часу сваю функцыю выконваюць. Залезлі на гарышча, каб агледзецца. Дошкі пад страхой даўно згнілі, ператварыўшыся на парахні, а з-пад даху праглядваюць, норачы надзею, сонечныя промені. Ад смецця, пляшак ды недагаркаў ад цыгарэт нельга нават нармальна прайсці па хаце. Смурод такі, што дыхаць няма чым, паўсюдна пыл, попел і смецце. Эмоцыі, планы і мары перапаўнялі. Тут жа мы сталі нешта прыдумляць і планаваць. Наш першасны план уключаў некалькі простых пунктаў, але звычайна простыя яны толькі на словах. Першае – прыбраць смецце. Другое – зняць шпалеры і абшкурыць сцены да чыстай драўлянай тэкстуры. Трэцяе – замяніць шыбы, замест разбітага ўставіць новае шкло. Чацвёртае – вырашыць пытанне наконт печы. І пятае – сёе-тое іншае, яно будзе бачна па акалічнасцях. Але што патрэбна было вырашыць найперш, гэта адрамантаваць дзверы і павесіць новы, уласны замок, каб адбіць жаданне і магчымасць мясцовым алканаўтам заходзіць сюды, каб не ператварылі зноў у прытон тое, над чым мы так шчыруем. А яшчэ, паколькі ўсе мы не багацеі і беспрацоўныя, а калі нават і працоўныя, усё ж на мінімальным грашовым забеспячэнні. Прымаем рашэнне, што ніякіх інвестыцый у дадзены праект не будзе, толькі інструментарый ды ўласныя сілы. Некалькі слоў і пра гэта. Цікавая рэч здарылася, нават у нечым для мяне містычная. Я прапанаваў сваім сябрам паўдзельнічаць у нашым амбітным, але, будзем казаць шчыра, бесперспектыўным праекце. Наконт яго марнасці я казаў нават тады і нават раней. Тым не меней запытаўся, хто пойдзе са мной і падтрымае ў гэтай працы. Адны пад рознымі прычынамі адмовіліся, паслаліся на ўласную занятасць ды іншае. Але некаторыя ўсё ж пагадзіліся аказаць падтрымку хоць у чым-небудзь. Цікава, што тыя людзі, што тады прыйшлі на дапамогу, застаюцца маімі сябрамі і дагэтуль.
Астатнія ж адцеяліся ветрам жыцця. Магчыма, не патрэбна даводзіць сітуацыю да крытычнай, каб даведацца, хто ёсць кім. Сяброўства правяраецца нават у паўсядзённым жыцці. Хвілінка філасофіі скончана. Не адпісвайцеся, калі ласка. Працу пачынаем на наступны дзень. З сабой сякеры, фомкі, абцугі, цвікадзёры, малаткі ды іншае. Абавязкова сродкі аховы верхніх дыхальных шляхоў ды пальчаткі, а таксама мяхі для смецця. Адразу разумею, што шмат смецця і друзу мы не выкінем ні ў які кантэйнер. Патрэбна адразу вывозіць усё на сметнік. А для гэтага нам зноў спатрэбіцца сучасны транспартны сродак у адну конскую сілу. Але дамовімся аб гэтым некалі пазней з патрэбным чалавекам, які меў уласнага коніка. Пакуль што грузім усе мяхі ды носім у кантэйнер для смецця, што стаіць акурат на вуліцы. Пляшкі вырашылі сабраць у скрыні. Магчыма, калісьці зможам іх нават здаць, як шклатару, ды заробім капейчыну. Пляшак сабралася крыху больш сотні. Усялякія металічныя штукенцы збіраем асобна. Каляровы лом аддзяляем ад чорнага. Магчыма, таксама наскарбём на некалькі рублёў. Праца ідзе як унізе, так і зверху. За гэты час здымаецца праводка, яна тут больш не патрэбна, а пытанне з электрычнасцю будзем вырашаць некалі напрыканцы. Падчас працы знаходзім розныя артэфакты ў выглядзе глінянага посуду, розных гладышоў, гаршкоў, прылад працы ды іншага. Нічога з гэтага не выкідваем, потым прыдумаем, як гэта выкарыстаць. Пасля таго, як шкло ды іншыя небяспечныя перашкоды былі прыбраныя з нашага шляху, пачынаем аглядаць сцены ў пакоях. Адрываем шпалеры і вялікімі кавалкамі выкідваем у смецце. Нават тут знаходзім артэфакты мінулых дзён. Першым слоем да драўляных сцен на клей бралася савецкая прэса. Час ад часу аклікаем адзін аднаго, каб зачытаць услых вытрымкі з газетных артыкулаў 50-х гадоў мінулага стагоддзя. Для працягу працы моцна перашкаджаюць аконныя падвойныя рамы. Іх патрэбна некуды вынесці. Сама хата падзелена на некалькі памяшканняў. Калідор пасля ўваходу, асноўнае жылое памяшканне, падзеленае на 2 сцяною з дошак, і 2 дадатковыя, што калісьці выкарыстоўваліся як кладоўкі для захоўвання бульбы, гародніны ды іншага. Вырашылі, што адно з гэтых памяшканняў будзе выкарыстана намі ў якасці складу для аконных рам. Сказана, зроблена. Цяпер працаваць стала нашмат зручней. Працягваем здымаць праводку, выносіць смецце ды нейкія дошкі, што стаялі акурат у другім пакоі. Для чаго-небудзь яны спатрэбяцца пазней. Некаторыя рэчы, што ўвогуле не з гэтай хаты, а таксама іншыя непатрэбныя вырабы разбіраем, старанна выбіваем і вымаем кожны цвік. Адзін няўдалы крок і можна атрымаць сур'ёзную траўму. YouTube карысны. Калі вы наступілі на цвік, адразу звяртайцеся за медыцынскай дапамогай. Такія колатыя раны, яны з глыбокім ранавым каналам, часта заканчваюцца абсцэсамі і вельмі дрэнна зажываюць. Вам патрэбна дапамога медыка, антыбіётыкі ды кантроль прышчэпак ад слупняку. Рану патрэбна прамыць вадой, 3% растворам перакісу вадароду. Праз паўхвіліны перакіс патрэбна змыць вадой, а лепей растворам хлоргексідзіну і ў траўмпункт. Хвілінка адукацыі скончылася і мы працягваем працаваць. А вы працягнеце ногі.
калі не скарыстаецеся дадзенай парадай. Шматлікія фарфоравыя ізалятары, што засталіся пасля дэмантажу электраправодкі, таксама знімаем. Калі не атрымоўваецца, разбіваем іх малатком ці абухам сякеры. Цвікі дастаём цвікадзёрам альбо абцугамі. Пад інструмент падкладваем дошчачку. Такім чынам на дрэве сцяны не застанецца пашкоджанняў ад металічнага інструмента. А наша задумка – пакінуць акуратныя чыстыя сцены з іх прыроднай прыгажосцю. Здымаю таксама лічыльнік са сцяны. Больш ён не налічыць ні 1 кілавату энергіі, а таму на перапрацоўку. Пад гарой смецця ўбачылі стары ложак у даволі добрым стане. Выкідваць яго ці трушчыць на дровы ў мяне не было нават думкі. Тым больш, з аповедаў майго бацькі, на гэтым ложку вырасла шмат маіх родзічаў. Сапраўдны рарытэт, сямейная рэліквія. Таму і вырашылі яго захаваць. Патрэбна будзе шмат папрацаваць па рэстаўрацыі, але гэта будзе значна пазней. Так скончыўся наш дзень працы на дадзеным праекце. Спадзяюся, вам было цікава і спадабалася. Можа, некалі працягнем гэтую гісторыю. Падпісвайцеся на канал, стаўце падабайку, паглядзіце іншыя відэа, падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі штосьці спадабалася на канале, скінь гэтае відэа аднаму з сваіх сяброў. Для вас гэта хвіліна, а для мяне агромністая падтрымка. Дзякуй за ўсё і бачымся!